вельми важно. Для святого Яна Босха было важно счастье молодых людей. И он сам развитый уже в дзяцінстве страчыў бацьку. І бачыў, як цяжка без бацькі, як працуе, падтрымае, на старасць і на правільны шлях. Вырашыў, калі вырасту, я хочу быць бацькам для многіх маладых хлопцаў. І ён бачыў, што як быць бацькам, я навучыўся Бога. Бог дало задание для того, чтобы ты допомагал молодым хлопцам, девчатам становиться взрослыми, становиться реализованными людьми. Для этого было подобное, поэтому для этого, как реализовать подобное, використовував різні слова. Один з яких моцний спорт. Його часто було футбол. І на футбол летели не завжди можно пановать над своими эмоциями, почувствовать, то есть только на них позднее держать слезями и изучить радость. Таким инструментом был театр, таким инструментом может быть разом, школа, и он сам будует школу. Зараз многие хочуть ставить, но участвовать в великой привилегии, ставить школу, быть богатым. Никто не себе мог развивать. Я чувствую, что все-таки сегодня бесправие. Мы можем ее делать. И 200 год после его рождения, да, год прошло после его смерти. То есть даже эта страва протягивается. Что можем задуматься, что для нас важно? Что мы не только какие остаешь. Выходим в работу, можем себе реваться. Выходим на улицу, на совершение быть культурными людьми. Что для меня важно? Ради чего я готов жертвовать своей жизнью. И наконец играть. Не будет мне сложно, не будет мне здесь крыльно. Я прожил свою жизнь. И для этого не важно, Вітаем наших ютуба-гледачоў на матчы за трэцяе месца ўжо амаль фінальным матчам нашага кубка паміж Савіо і Міріэль. Бліжэй да нас у першым тайме будзе каманда Міріэль. Іх нажалі всяго будзе 4 чалавека, то есть яны будуць граць без замен. Гэта цяжка, але хлопцы ўжо так ігралі, тады атрымалі вельмі складаную перамогу на ТСДБ. Паглядзім, ці атрымаецца ў іх сёння атрымаць ізноў перамогу, гуляючы, можна сказаць, у меншасці. Меншасці, як не ведаю, ці правільна гэта сказаць. Савіо ж няма, не хапае аднаго гульца сёмага, не ведаю. А не, прабачце за памылку, 7 чалавек. Полный комплект. И разводить будет Савіо. З вами Павел Купцов. Усіх вітаем. И матч апаль распачаўся. И першы стрэл и вуглавы от Савіо.
Бачим добрую распасовку на малой площадке от гульцов Мириэля. Хочу от себе сказать, что Мириэль повинен потрымаць перамогу і згуляць вельмі грамотно, бо трэба забіваць галы, трэба абараняцца, але і трэба захаваць свае сілы. Бо цяжка паўгадзіны адгуляць без замен. Савіч, як заўжды, гуляе па тройках, мяняецца па вызначанаму часу. Наработаная схема, так сказаць. Гульня рукой. Але мяч адышоў да гульцоў Саві, таму свістка не было. І зноў стрэл уже, мне здаецца, трэці стрэл па варотах. Гэты быў найскладанейшы для брамніка Саві, для брамніка Мирэля, прабачце. Але лік яшчэ не адкрыты. 0-0, Саві Мирэля. Матч за трэцяе месца. Заблокировали стрел оборонцы Мирэля. Хочется так само, амаль не забыл, передать привитание от 9 номера Мирэля Евгения Козака Марии. Поглядим, может, перапынку яшчэ хлопцы захочуць камусь передать привет. Сегодня будет такая магчымасць. Новые фишки вводим у трансляцию. Не атрымалася у Артёма з каманды Савіо добра прыняць мяч. Па першых мінутах бачыш, што як цісне Савіо, не дазваляе выйсці камандзе Мирэля, можна сказаць, са сваёй паловы. І мне здаецца, яны будуць гуляць больш на контратаках. Таму і Савіо не павінны. І добра згуляў Владислав Зарэзкі. Казалася, што уже не дастае, але ў апошні момант ўсё ж нанёс удар па варотах. Вітаем нашых гледачоў новых. Вось добры папярэчны пас. Гульня рукой. Але мяч у гульцоў Мирэля. Многие могут с этим спрашацца, кажуць, што калі была гульня рукой, то трэба адразу свісцець, але мне здаецца, арбітр выкарыстоўвае такі прынцып, не ведаю, ці гэта прапісана правіла, калі каманда біла, напрыклад, па варотах, мяч траціў руку гульцоў іншай каманды і адышоў ізноў да каманды, якая праводзіла атаку, то тут не трэба свісцець, бо патэнцыяльна апасная атака можа прекратиться, и я не знаю, как сказать правильно. Можно делиться спасылкой на трансляциях этого матча поміж своими сябрами, родными, знакомыми. Как больше, можно больше людей могли поглядеть эти добрые два матча. Нас еще чекаю сегодня, нагадаю, матч-финал. Одразу ж після этой гульни поміж командой Винегрет, чемпионом прошлого сезона, и командой Земляки. И добрый стрел от 11 номера Саві, яго не было в прошлой гульне. Магчыма, яго не хапіла для выхода ў фінал Саві, але футбол ёсць футбол, команда ёсць команда. Бачым вуглавы команды Мирэля. І зноў добрый стрэл. Ось я. 1-0 с левой ноги, 11 номер Илья Матешкович открывает лик.
Добре згуляв 9-й номер Міреля. Розвернувся і нанес перший удар по воротах Саві, мені здається. Менавіта по брамі. Трохи бачно, що хлопці вже Міреля устають фізично. Добрий дриблінг показує 7-й номер вугловий. Пробачте, забыл руку повернуть. Лік 1-0 на користь Савіо. Пішла, мені здається, Мальполова перший за тайм. Бачили жорстку гульню, але хлопці добре відносяться 1 до 1. Нема такої, ведаєте, жорсткості між гульцями, яка шкодить гульні і своєї, і гульні іншої команди. Гуляють до опошнього, бачимо, йдуть на м'яч. Хочет повеличить свою перевагу и в угловых. І добрий момент мелі гульцы Міреля, каб зраўняць лік, але не атрымаліся, не трапіў гулец. Лепшы бомбардзір па воротах. Яго, мне здаецца, 14 мячоў ужо. Ён пакуль што лідар бомбардзірскай гонкі турніру. Паглядзім, ці атрымаецца яго сёння яшчэ павялічыць колькасць сваіх забітых галоў. Порушение от гульцов Саві. И штрафной удар. Стрел по птушках. Лік 1-0 на користь Савіо. І знов вугловий. Гульня рукой. Ви, мені здається, бачили гэты добрый стрел. Здавалося б, далекое расстояние, але
І м'яч трапив у штангу. Пачаліся шмат пасных моментаў. І лік 1-1. Памылка ў абароне. І брамнік, мне здаецца, не чакаў, што трэба будзе яму адбіваць мяч. І лік 1-1. Вуглавы. І бачым, калі здавалася, што Савіо павінен павялічыць лік, але лік становіцца 1-1. Гэта футбол. Не забиваешь ты, забивают тебе. Не ведаю, колькі часу засталося до конца першага тайма. Здаецца, 10-3 хвіліны, але гэта лічба з галавы. Лік 1-1. І які... Ведаеце, я ўжо хацеў казаць лік 2-1 на карысць. І абратна, гэты два прыгожых момента. Не ведаю, ці трапілі яны на камеру гэтага тэлефона, але адразу гульцы Мірэля трапілі вельмі прыгожа у штангу, дзесьці около крестовины. И адразу ж адказ быў ад Савіо, таксама мяч трапіў у штангу. Вельмі прыгожа гэта выглядала. Мог рабіць дубль 11 номер Савіо, але добрую гульню показвае брамнік Мірэля. Атрымалі упэўненасць гульцы Мірэля, і цяпер уже атакай адказваюць на атакай. Бо калі пачатак тайма быў за Савіо, мне здаецца, то цяпер уже ігра больш-менш роўная, нягледзячы на тое, што Мірэль гуляе без замен, нагадаю. Лік 1-1. Майже третє місце Савіо Мірель. Вугловий знову. Знову використовує брамника Савіо. І зміна у Савіо. На поле два з лепших бомбардиров Савіо. Это Артем Шевчик и Владислав Зарецкий. Поглядим, ці заб'юць не сёння гол. Добра перекрываюць хлопцы з Мірэля у гэты момант. Спачатку гэта было трохі не так. Нагадаю, што ёсць тайм-ауты у каманд. Один тайм-аут у тайм. Хлопцы Мірэля могуць яго выкарыстоўваць. Магчыма, я б выкарыстаў яго, каб адпачыць. Але не ведаю, чаму хлопцы гэтага не робяць. Можа, проста не хочуць. Была добрая магчымасць аддаць пас на 9-го номера Мірэля, але яго не ўбачыў. І першы тайм закончыўся, лік 1-1. Адкрыў лік Савіо, і потым была памылка у абароне, і лік стаў 1-1.
Роман, наконт першого тайму, що ви скажете? Ну, по початку здається, що Савіо заволодує ініціативою, але команда Мірель, наверное, ну, Грамотно. неграмотно, а им, ну, здається, що їм не хочеться просто так взяти і просто так віддати це третє місце. Все ж таки вони вельми довгий шлях пройшли і скончити ось так. Це, звісно, не добре, але все ж таки вони будуть битися до останнього. І гол, який вони забили, якраз таки показав, що вони будуть гуляти до кінця. Дякую, Роман. Нагадаю, що Роман буде коментатором фінального матчу. Ой, а поки що перепинок. Вона вже вдавала. Опять штанга, сколько можно? Ой. І розпочинаємо другий тайм. Зараз біля нас будуть сидіти гульці Саві. І лік 1-1. Амаль не становится 2-1. Вітаємо нових глядачів, ютуба глядачів, так сказати. Тільки що розпочався другий тайм. Поки що нічия 1-1. Гульня рукой. І одразу ж свисток. Шмат гульні в центрі поля поки що в початку другого тайму. Лік 1-1, нагадаю.
Бачили мы непорозумение крыху поміж командами. Добрую гульню и ногами показывает Брамник Саві. Але поджал Мирель, ведаете. Причем были моменты. На добрых стрелах сегодня нанес уже 11 номер Саві. Один из этих стрелов закончился голом. Магчыма, хлопцы захоўвалі свои силы. У першым тайме Мирель теперь будет атаковать. Поглядим. Змена от Саві. Такая вот уже помылка такого плана привела уже до гола Миреля в первом тайме. И добрая спасовка поміж гульцами Саві, она не привела до гола, не копила только того, как трапить менавіта ў ворота. Логично, капитан. Шмат сегодня и за перший уже, и за другі тайм бачым удараў. Далі удараў у штангу, перакладзіну, ведаеце, я уже не ведаю, сколькі ці хопіць пальцаў на руке, каб усе пералічыць. Але яшчэ не было галоў ад штанг ці перакладзін. Калі лік захаваецца 1-1, нагадаю, будзе які добрый дрыблінг ад 9 номера Евгения Козака. Мы бачым, вельмі добра, я хочу сказать, цепляется наперадзе за мяч. И так, как это сказать, опасность на белорусской мове приносит своим гульцам Саві. Добрый стрел за Артема, добежал добег до мяча. Добрый стрел вдалец, пыра, як казаць футбольным термином. Выказывает свое негодование Брамник Саві.
користь Міреля. Бачили, вельмі, я казав, шмат удараў ужо было ў перакладзіну, у штангу, але не было гайлоў, і ось Мірель адказаў на мой за увагу, так сказаць. Не хапіла. Крыху, каб зрабіць лік 3-1, ведаеце? Хлопцы дачакаліся свайго, і гульцы Міреля стараюцца выкарыстоўваць свае шансы з найменшым выкарыстаннем сваіх фізычных сіл, бо іх ужо засталося мала, гуляюць без замен, нагадаю. І вось мяч ідзе да нас. Тайм-аут беруть хлопці Міреля. Шесть хвилин засталося до конца другого тайма. Мірель має перевагу один мяч. Нечакано для многих. Але хлопці використали свої шанси. Саю треба нечто придумати. Гульцы Міреля використовують вельми добру тактику, на мой погляд. Один гулець завжди за спинами соперников, тим самим оттягивая на себе одного Савіо і два оборонці. Ось ми бачимо 9-й номер завжди за спинами, як на його закидували, і два ззаду. І він готовий завжди використати свій шанс. Нагадаю, что и Мирель, и Савио вышли в другой этап групповых з стыковых матчаў. И вот сустракаецца у гульне за третье место. Был вельмі складаны для брамніка толькі што стрэл. На мой зашмат стрэлу. Мне здаецца, трэба, калі б я так са стороны завжды лягчэй рассуждаць, але больш такіх пасоў шырокіх не хапае гульцам Савіо. І зноў. Зноў трапіў у лік 2-1, до конца осталось десь 3 хвилины, и Мирель выиграет эту гульню. Пакуль что с ликом 2-1.
Ну, крыху не хапіла 9 номер у Мірэля. Каб развернуться хутка. Бачимо, як Ультисаві домовилися, що беруть тайм-аут. Взяли теперь Ультисаві тайм-аут. Бачимо аналіз команди, погляд, як Саві рихтується використовувати свою тактику, знімаючи Брамника і вводячи на поле 4-го гульця. Хокейний прийом, те тримається у їх забити м'яч. Вельми мало часу до кінця гульні. Теперь будет шмат пасов от гульцов Саві. Треба худшее вводить мяч гульцам Саві. Добрый момент. Мы могли бы. Не хапила. Який момент. Добре, ведаеце, не хочется уже штосьці коментовать, все бачно. Минута, полторы, не ведаю, сколько засталося. Пустые ворота были у Савио. Штрафной. Подцепил под ногу. Третье место займает команда Мирээль. Хлопцы гуляли без замен, показали добрую, грамотную гульню, використовували свои шансы. Саві не атрымалася занять третье место. Вельми расчарованные хлопцы, вельми Брамник. Але треба перемагать уметь, треба уметь проигрывать. Дякую всем за увагу, с вами был Павел Купцов. Праз некалькі хвілін розпочнеться фінальная гульня Кубка Донбаска 6. До побачення.